Паглядзець на бурштынавыя амулеты ўпрыгожванні першабытнага часу можна ў многіх музеях на тэрыторыі Беларусі, у тым ліку і ў музейнай экспазіцыі Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. А таксама можна і займець шанец знайсці іх сваімі рукамі, калі далучыцца да археалагічнай экспедыцыі інстытута па даследаванню паселішча неаліту бронзавага веку Асавец-2, якое будзе адбывацца з 27 ліпеня па 9 жніўня гэтага года. Першыя вырабы на беларускім паазер'і у носьбітаў свяцкай культуры былі даволі простымі, амаль прымітыўнымі. Гэта плоскія кавалачкі прыроднага бурштыну, абкатанага хвалямі, з франтальнымі, прасведраванымі крамянёвымі свердзеламі-адтулінамі. Крыху пазней з'явіліся круглыя гузікі з падвоенай нескразной адтулінай у выглядзе лацінскай літары «В», за які іх можна было прымацаваць да адзежы, невялікія пацеркі і праніскі. Яны насіліся паасобку на шыі, уваходзілі ў склад складаных караляў, размяжоўваючы падвескі з зубоў, фалангаў і іншых костак жывёл, або нашываліся на вопратку. З прыходам носьбітаў культур шарападобных амфар і шнуравой керамікі індаеўрапейцаў, па археалагічных матэрыялах, якіх мы фіксуем наяўнасць у іх культу сонца і агню, адбываецца сапраўдны бум разнастайнасці формаў і дасканаласці апрацоўкі бурштынавых вырабаў. Знікаюць натуральныя прасведраваныя каменьчы, дамінуюць падвескі з выразнай геаметрычнай формай, сякерападобныя, пальцападобныя, авальныя, фактычна вельмі блізкія да тых, якія выкарыстоўваюць і сёння майстры і ювеліры. Гузікі з В-падобнай адтуліны вырабляюцца не толькі круглымі, але і квадратнымі, прамакутнымі. З'яўляюцца вялікія сонцападобныя дыскі да 5-6 см ў дыяметры. Даволі часта на бурштынных вырабах наносіліся па перыметры выразныя насечкі, як промені сонца. Варта памятаць, што калі мы гаворым пра першабытнасць, то ўсе ўпрыгожанні, мастацкія і дэкаратыўныя вырабы, якія цешаць нашае вока сёння, у той час уважаліся як магічныя артэфакты, абярэгі, якія мелі практычнае значэнне, наданне пэўных якасцяў, поспеху ў занятках, абароны ад ліхога, а прыгажосць была пажаданай, але ўсё ж другаснай якасцю. Факт. У нас не выраблялі бурштынавыя амулеты, аднак вельмі актыўна іх рамантавалі. Настолькі каштоўным быў гэты матэрыял, што не проста свідравалі новую адтуліну, калі адламвалася першапачатковая вушка, але нават калі падвеска ламалася папалам, у абедзвюх палавінках рабіліся адтуліны альбо нарэзкі для мацавання, і яны насіліся далей.